Еўразвяз у кроку ад прыняцця чацвёртага пакету санкцыяў супраць рэжыму непрызнанага кіраўніка Беларусі. УАН, міністр замежных справаў Уладзімір Макей заяўляе, што правы чалавека ў нас не парушаюцца і што гэта Захад сее хаос і анархію. Пра то, як Захад уплывае на рэжым і хто яму дапамагае. Наш наступны сюжэт Юліі Цельпук. Вырак у выглядзе 2 гадоў калоніі для журналістак Белсату Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай будзе улічаны пры прыняцці еўразвязам чацвёртага пакету санкцыяў, якога чакалі ад пачатку года і падобна пабачаць у сакавіку. Яны будуць значна больш уплывовымі і больш балючымі для рэжыма тыя людзі, якія знаходзяцца ў санкцыйных спісках, у тым ліку і тыя людзі, якія фінансава падтрымліваюць рэжым Лукашэнка. Безумоўна, яны пра гэта ведаюць, яны гэта чакаюць. На онлайн-паседжанні міністраў замежных справаў дзяржаваў Еўразвязу пра Беларусь, якая мяжуе з ЕС, узгадалі пасля Расіі ў кантэксце палітвязня Навальнага, пасля Ганконгу з пагаршэннем тамтэйшай сітуацыі, пасля М'янмы, дзе адбыўся ваенны пераварот, пасля Эфіопіі і Ірану ў канцы спісу. На саміце гучала тэма Беларусі, але безумоўна яе павінна было быць больш. Чацвёрты пакет санкцыяў пакуль не прыняты, але ён пастаўлены ў распрацоўку, і мы спадзяемся на наступную сустрэчу гэтыя санкцыі будуць прынятыя, яны будуць адчувальныя і будуць біць па рэжыме. Прыхільнікі перамен чакаюць мацнейшага адказу дэмакратычных краінаў на бязмежжа сілавікоў, ідэолагаў і суддзяў. Чакаюць прапарцыйнасці, каб у санкцыйны спіс трапілі прозвішчы кожнага, хто бярэ ўдзел у рэпрэсіях. Судзіў ці звальняў пратэстоўцаў, спансараваў рэпрэсіі, атрымай візавыя санкцыі. Збіваў і катаваў, атрымай візавыя санкцыі плюс расследаванне ў межах універсальнай юрысдыкцыі і гэтак далей. Доказаў злачынстваў дзяржавы супраць народа безліч у праваабарончых арганізацыях, у народным антыкрызісным кіраванні, у ініцыятыве «Байпол» і адзінай кнізе рэгістрацыі злачынстваў. Задача единой книги регистрации преступлений – сбор доказательств преступлений и чистосердечных признаний взамен за смягчение наказания. По полученным через сайт заявлениям, доказательствам и свидетельствам будут создаваться материалы проверки. Там на сёння 733 проверки. Калі ж імёны сотень карнікаў трапяць у адпаведныя санкцыйныя спісы? Я бы сказал, вот эта кухня, европейская кухня, брюссельская кухня, все-таки есть что-то не срабатывает до конца. Поэтому такая и медленная реакция, кстати, и по делам, связанным с Россией, тоже то же самое. Мы опаздывали даже в какой-то мере с украинскими решениями в 2014-2015 году. То бок нічога асабістага да Беларусі. Маўляў, рэфармаваць трэба сам механізм рэагавання еўразвязам на стратэгічныя падзеі ў замежжы. Ёсць спадзевы, што энергіі Брюссэлю дадасць супраца з Вашингтоном. Санкции будут ужесточаться, но не только санкции, наверняка здесь нужно видеть как инструмент. И, конечно, мы, во-первых, требуем и освобождения политических заключенных. Я думаю, что как раз в этом направлении Европейский Союз и вместе с новой администрацией Соединенных Штатов Америки может и должен сделать гораздо больше. Асобам, якія лічаць недастаткова шырокім абшар увагі да беларускага крызісу, у офісе Святланы Ціхановскай звяртаюць увагу. 230 чалавек у розных спісах, у розных канфігурацыях трапілі пад санкцыі. Некаторых заблакаваныя рахункі, некаторыя не могуць уехаць на тэрыторыю Еўразвяза ці Злучаных Штатаў Амерыкі. Кампаніі, якія трапілі пад спіс, яны сутыкнуцца з самага рознага кшталту праблемамі. І, ў прынцыпе, іхняя дзейнасць будзе пад пагрозай. Пра Александра Лукашэнку з трыбуны міжнародных арганізацыяў цяпер кажуць толькі як пра самаабвешчанага, а пра ягоную палітыку як пра найбольш рэпрэсіўную ў Еўропе з часоў Другой сусветнай вайны. У той жа час беларускі народ ставяць у прыклад. Прошлый год и первые месяцы 2021 года и все-таки изменили, я бы сказал, имидж белорусов как людей, которые, кажется, имеют свой нарратив. Не осталось одного голоса, который говорит за народ Беларуси, то есть Лукашенко. Он раньше говорил. Беларусы показали усяму свету свой характар і настойлівасць, данеслі, што хочуць жыцця ў прававой дзяржаве пасля справядлівых выбараў. І беларусы, кожны ў межах магчымасцяў, могуць самі уводзіць санкцыі супраць нелегітымнай улады. Самый важный механизм уплыву на режим Лукашенко и самый эффективный ціск сыходзіць ад беларусаў самих, ад унутранага протесту, ад нязгоднасці беларусаў з тым,
што Лукашенко застаецца ва ўладзе. Пратэст працягваецца больш за 200 дзён. Пад бел чырвона-белую сімволікай людзі збіраюцца ў дварах, ствараюць мастацкія творы, запускаюць флэш-мобы, дапамагаюць пацярпелым, забіраюць грошы з дзяржаўных банкаў, дзейнічаюць, робячы ўласны ўнёсак у перамены ў Беларусі, не надта спадзеючыся на глыбокую занепакоенасць Захаду.